Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 7 верасня падчас святкавання Дня горада у Лідзе адкрыюць помнік вялікаму князю Вялікага княства Літоўскага Гедыміну. Помнік ужо паставілі на пляцоўцы каля Лідскага замка. Чым адметная праца над гэтым помнікам і ўвогуле цікавосткі, звязаныя з узнікненнем, з'яўленнем гэтага помніка, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта скульптар Сергей Аганаў, мастачка, скульптар, магістр мастацтвазнаўства Вольга Нечай і гісторык Мікалай Плавінскі. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Давайте я пачну, можа быць, з далёкай гісторыі, таму што я ведаю, што сама ідэя, ну, как бы і жаданне, каб вот помнік Гедыміну з'явіўся, у вас нарадзілася даўно, і вы ўжо даўно, там, можа, нават не толькі ў галаве, але і дзесьці так на паперы, ці, можа быць, не толькі на паперы, але ўжо так стварылі гэты будучы помнік. Ну да, вообще-то. Ну, у нас была... Короче, я раскрою одну тайну. Как бы мы с Ольгой достаточно давно, это не тайна, достаточно давно работаем вместе как соавторы, и как-то появилась одна идея сделать эскиз памятнику Гедымин. И, если честно, это было очень давно, это был 2015 год, и в какой-то мере я тогда даже обманул Ольгу, потому что я сказал, что, наверное, его будут ставить. Вот. Ну, потому что мне... Ольга про это ведала? Нет. Нет, я сказал ей только, когда мы поставили его уже. Ну, потому что я, на самом деле, мне очень хотелось, чтобы мы поработали вместе. Я знаю, что просто на женщин действует, когда они вдруг видят какую-то цель, и они знают, что это не просто так. И я придумал историю, что якобы я слышал, что, возможно, будут ставить. И все, и мы балдели, мы лепили его, то есть отлично в соответствии. Это был абсолютно такой творческий проект, делали вот этот длинный плащ, потому что мы решили, понимаете, это как бы не для того, чтобы он был, вот мы знаем, что реализовался, и вот обязательно заказчик должен принять, не принять. Мы развлекались, то есть мы хотели вот сделать, как нам хочется. Вот. И мы, потом вот была выставка, я не помню, Оля, как она называлась? Выставка проектов. Так, што мастакі могуць увогуле прапанаваць на манументальнага для Беларусі, для краіны, для горада. Вось. І просто такія абстрактныя праекты, якія у нас усіх ёсць такія праекты, якія нікуды не ідуць, просто ты нешта марыш, нешта робіш. І вось гэта была такая выстава, дзе мы самі таксама экспанавалі гэты помнік ужо. Оля даже сделала баннер, где за Гедымином висел, по-моему, Лидский замок. У нас такой, так. Я не помню, у нас остался, он сохранился или нет. Дзесьці ёсць. Ну ты же не обижаешься на меня, что то, что я тебя обманул? Потым пагаворым. Ольга, а на якім этапе вы зразумелі, што вас вот падманваюць? Я гэтага не зразумела. Гэта ён мне адказаў, калі мы ўжо сядзелі ў майстэрні, калі мы прыехалі, ўжо все паставілі, но таксама ёсць яшчэ некалькі там хвастоў, клопаты нейкія. І вось пачалі гэта снова абмяркоўваць, ён мне кажа, ведаеш, Я, на самом деле, когда объявили конкурс на памятник Гедымину, для меня это была такая же неожиданность. Но я ей сказал, вот, видишь, я же говорил, что будет объявлен конкурс. Так, это было. На якім этапе у вашей команде з'явіўся гісторык? Когда мы выиграли конкурс, и, значит, у нас первое подтверждение, то есть обязательная процедура, это монументальный совет подтверждает условия конкурса. Нам были даны замечания о том, что фигура князя историческая и нужны обязательно консультанты, то есть мы не должны ошибиться ни в чем, ни в диадеме, ни так далее. То понятно, это плащ, это придуманная вещь, и здесь были вопросы, но мы за него боролись. И мы тогда с Олей пошли в Академию наук, в Институт истории, и дергали огромное количество людей, там и Шаланду Алексея и так далее, что нам нужен консультант именно по Гедымину, этот период и так далее. Нас все отправляли к Николаю Плавинскому. Я помню, что созвонился с ним, находясь в вагоне метро, я себе представлял его себе, таким дедушкой, слегка плешивым. Прости, Коля. Я что... Миколаю Плавинскому. Да, то есть Николай Плавинский, я думал, что это какой-то вот такой вот этот вот будет странный человек.
и мне будет очень сложно. Я думаю, как же его убедить, что вот этот Это ж целый погрязший Николай Плавинский. в книгах, в трудах человек оторвался и снизошел до нас. Потом мы с ним встретились возле ресторана. И он как бы, я даже не думал, что... Думаю, может быть, это самозванец, потому что где... Миколай Плавинский. Да, Вот скажите, вам телефонуют з метро, вы чуете там где-то гуде метро и кажут: Гедеміна хотим. Вот такая ваша реакция. Ну, ведаеце, самае звычайнае, адкуль толькі не тэлефануюць, вось, ну, калі людзі захацелі сапсаваць сабе жыццё, спачатку у іх была творчая праца, а пасля яны самі выклікалі, што называецца, злого демона. Вось, ну, на самай справе ўсё было вельмі, таксама, мне падаецца, аператыўна і весела. Мне вельмі спадабалася ідэя таго, каб сапраўды, ну, каб у нас быў не проста помнік, а папрацаваць, каб нейкія дэталі выглядалі гістарычна. Ну і на самай справе мне падаецца, што эксперымент аказаўся сам па сабе вельмі ўдалым, у тым сэнсе, што тут же как бы пытанне не толькі ў самім Гедэміне, але мы паспрабавалі ўжо правесці адзін семінар для скульптараў і гісторыкаў, бо, як аказалася, гэта два такіх асобных сусветы, да? Ёсць свет мастацкі і ёсць свет гістарычны, якія вельмі насцярожана адно да аднога ставяцца, і выліваецца гэта ўсё надзвычайна ў нейкія абмеркаванні ў сацыяльных сетках. Я сабе уяўляю так, вот кажа вот скульптор: я мастак, я так бачу, і тут прыходзіць, як вы сказали, злы геній, демон, гісторык, і кажа: не, тут не так усё. Ну, в принципе, так. Да, но у нас как-то получилось, понимаете, несколько... Во-первых, мы с ним встретились возле, опять же, говорю, бара, и мы посидели, попили пиво, и начали обсуждать тогда. Все таямницы раскрываю. Слушай, ну хорошо, ну мы нормальные живые люди, ладно. Хорошо, я сидел, пил пиво, ты пил воду. Ну вы же спочатку ему сказали, там: хлопчик, верни мне профессора Плавинского. Где, скажи, пожалуйста. Ну, по-перше, еще не профессор, да. Нет, ну на самом деле было наоборот очень приятно. Мы поняли, ну то есть я, допустим, понял, что мы люди близкие по возрасту, мы близкие там по нормальным каким-то взглядам на жизнь. То есть мы, но дело в том, что историк, он дает для художника те иногда возможности фактуры, чего-то, что можно применять, потому что про которые мы не знали. То есть я изучаю, да, латы, да, такие. Николай рассказывает, но они были такие, кожаные, изнутри объясняет, и это оказывается интересно. Мы когда с Ольгой получили этот материал, нам было гораздо интереснее, потому что не просто пользуешься там, условно говоря, букварем или какими-то книжками, которые ты листаешь, а здесь у тебя уже есть возможности гораздо шире. То есть вот в нашей ситуации они появились. То есть он не кастрировал нас, знаете, там все, нет, это не так, это так. То есть он нам дал больше и объяснил, что мы можем иметь еще это и это и это. То есть это как бы расширило наш вообще горизонт. Ну, видите, тут еще есть отворотный момент, что калі ты размаўляеш з мастакамі, са скульптарамі, калі ты чуеш, што яны хочуць паказаць, і ты таксама пачынаеш удумвацца, што магчыма, далёка не заўжды, ну вось кожная заклёпачка, якую ты хацеў бы бачыць, яна можа быць, што гэта сапраўды нейкая такая сумесная праца для агульнага выніку, дзе ёсць і візуальны эфект, бо зноў жа гэтыя людзі сапраўды вельмі своеасабліва бачаць, яны разумеюць, як гэта ў прасторы выглядае, як гэта павінна уздзейнічаць на чалавека, і калі на тебе тлумачыць, як ты будзеш пасля на гэта глядзець, ты сапраўды крышку інакш на гэта у цэлым на всю праблему пачынаеш глядзець. І я спадзяюся, што не толькі сам Гедэмін, але і ў будучым мы пры той тэндэнцыі вельмі станоўчай да з'яўлення помнікаў гістарычным асобам, якая у нас назіраецца зараз, што мы зможам не толькі на канкрэтным прыкладзе знаходзіць агульную мову, вось, але і гісторыкі, і мастакі, і скульптары здолеюць паглядзець адзін на аднаго як на жывых людзей. Ольга, можно я вот до вас? Вот я зараз слухаю вот этих двух вот таких шматсловных выступоўцаў, такое ўражанне, что вот это я все придумал. Я не говорю, что я придумал, мы все придумали с Ольгой. А я ему подказывал, как правильно треба робить. Разбурите вот этот вот стереотип, який Слава, расскажите, як вы все зробили. Калі б не я, гэта б не было б. Правильно. Так.
Не, сапраўды, у нас было такое соаўтарства вельмі грунтоўнае, таму што, ведаеце, гэта не было, што у нас ёсць падначалены, ёсць галоўны, гэта Да. было абсалютна сапраўды такое раўнаважнае, то есть усе былі роўныя, усе ўспрыманні, і я магу казаць, што нават эскіз мы прыдумывалі разам. И харассмента никакого не было. Скажи это в прямом эфире. Так, это на Мне опережение, здаецца, значит, так. нечто было, калі Не было. абароніцца. Не, і ў тым сэнсе, што гэта было, я помню нават, калі мы гэта ўсё малявалі, гэта быў адзін аркуш, ну, на якім кожны да эскіза дамалёўваў некую дэталь, вось так, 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 і ўвогуле працавалі, ну, заўсёды разам. Усё, ну, как бы, і ўсе нейкія парады яшчэ, так, усё это абгрунтоўвалася разам, то гэта было, ну, паўнаважная такая сітуацыя. Я бы хацела дапоўніць сваіх калег, як мне да вас адносіцца, вы ж такія Да, гаварлівыя. относись как к нам, как к друзьям. Ведаеце, до нас часто прилетала такая ситуация, что там поплашу Вот, я яшчэ... хотел, чтобы ты про плащ. Дзякуй вялікі, што ты мне дазваляеш. І сітуацыя ў тым, што, ведаеце, калі гэта грунтоўная сітуацыя вельмі такая добрая, калі мы працуем з гісторыкам, але трэба яшчэ праводзіць такую думку, што мы не робім манекена, мы не робім ну, копію. Мы ўвогуле, мы у першую чаргу мы робім мастацкі вобраз і ствараем мастацкі вобраз. І ўсе гэтая палітра, якую нам Коля прапанаваў, гэта як фарбы. Ты можаш ужываць усе фарбы, а можаш ужываць 2-3 і ствараць на гэтым кампазіцыю. То есть, вось, напрыклад, плащ, нам усе пішуць у каментарах, а дзе вы бачылі такі плащ, такого плашча не было. Але гэты плащ, ён працуе на той самы вобраз. Ну, как бы, як создаць такого моцнага, сур'ёзнага человека, які ўвогуле, ну, сапраўды великий князь. Он так. делает силуэт, обобщает полностью, и он действительно, это просто-напросто, он работает как художественный инструмент. Он обязательно, это не реконструкция, и в этом плане да. И ты вспомни, Ольга, сколько нам пришлось сражаться за этот плащ. Ой, так. Потому что очень даже члены Совета, многие, все-таки, ну, как бы, они, в целом, Совет монументальный очень хорошо поддерживал нас. Ну, то есть это вообще, но некоторых, конечно, было тоже сомнение. Ну, это не то, что, знаете, за некоторые вещи приходится действительно, ну, там, я не скажу воевать, но их отстаивать, потому что если художник сомневается, то, ну, значит, это, наверное, плохо. Но мы, допустим, в этом не сомневались. Мы с Ольгой стояли, как эти самые, как... Ну, легионеры, нет, он будет. Просто плащ атрымаўся, гэта адметная рыса. То есть, калі б мы яго ўбралі, гэта быў бы адзін з многіх, адзін з сотняў конных помнікаў. А гэта адметная рыса нашага Гедміна. То есть, и тому мы за его сражались, это была такая бойка А помнишь, когда нам очень было важно вот этот вот обруч, и как Коля сам хорошо его нашел? Вот это так, вот. так. Ты можешь, кстати, рассказать про обруч? Ну, што, як бы частка падбудаванага табой вобраза, у сэнсе таго, што ў мяне шмат кніжак і я імі абкладзены, гэта праўда. Ну, адпаведна, зноў жа, пэўныя дэталі яны падбіраліся з вялікага шэрагу аналогій першай паловы сярэдзіны 14 стагоддзя, бо тут как бы з чыста гістарычнага, калі прыўнесці ў нашу размову крышку сур'ёзнасці, да, з чыста гістарычнага пункту погляду наша гісторыя гэтага перыяда, она фактычна не візуальна. У нас няма ілюстратыўных крыніц, у нас няма выяўленчых крыніц, і гэта трэба таксама разумець, што з майго боку гэта таксама рэканструкцыя, гэта вобраз, які падбіраўся з пэўных элементаў, з пэўных дэталяў, якія маглі ўжывацца ў той час на тэрыторыю Вялікага княства літоўскага. Бо канкрэтнай выявы Гедзіміна мы не маем. Была б канкрэтная выява, было б значна прасцей. А тут сапраўды гэта такі зборны момант, сабраны з цэлага шэрагу дэталяў. І канкрэтная дыадэма, ну, таксама у Швецыі аналогіі былі знойдзены. Вось таго, мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё, і мы працягнем размову з тымі людзьмі, якія стварылі вобраз і помнік Гедыміну. Зміцер Лукашук у студыі, вернемся праз 1,5 хвіліны. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Дзяржсакратар ЗША Майк Пампеа заявіў, што Злучаныя Штаты будуць працаваць над вяртаннем Расіі ў Вялікую сямёрку, як таго жадае прэзідэнт Дональд Трамп. Пра гэта ён заявіў у інтэрв'ю тэлеканалу Fox 59. Прэзідэнт лічыць, што гэта тое, што мы павінны рабіць, а я на яго працую, і вядома, што мы будзем дасягаць гэтай мэты. Сказаў Пампеа. Нагадаю, што Трамп у кантэксце саміту Вялікай сямёркі ў французскім Біярыцы неаднаразова ўздымаў тэму адраджэння фармата Вялікай васьмёркі і вяртання туды Расіі. На думку амерыканскага прэзідэнта, прысутнасць расійскага прэзідэнта дапамагла б вырашыць шэраг міжнародных праблемаў. Кремль пракаментаваў візіт Болтана ў Беларусь. У Крамлі расцэньваюць візіт дарадцы прэзідэнта па нацбяспекі ў Менск як унутраную справу Беларусі. Пра гэта журналістам заявіў прэс-сакратар прэзідэнта Расіі Дмітрый Пяскоў. Кіраўнік ЖМЗС Беларусі Уладзімір Макей адмовіўся каментаваць Тутбаю візіт Болтана ў Менскі, нават не сказаў, калі дакладна гэты візіт мае адбыцца. На еўрапейскія гульні патрацілі 840 мільёнаў рублёў. Пра гэта заявіў першы намеснік прэм'ер-міністра Александр Турчын. Аднак цалкам эканамічная карціна эфектаў будзе вядомая ў студзені 2020 года. Бальшыня органаў дзяржкіравання падтрымліваюць забарону на продаж алкаголю асобам да 21 года жыцця. Пра гэта гаворыцца ў адказе, які даў першы намеснік міністра аховы здароўя Дмітрый Піневіч на масавы зварот грамадзянаў. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам са скульптарамі Сергеем Агановым, Вольгай Нечай і гісторыкам Мікалаем Плавінскім мы расказваем вам гісторыю з'яўлення помніка вялікаму князю Гедэміну. Сергей, я ведаю, што вы ввогуле сам з Ліды. Да, я родился в Лиде. Скажите, вот вы, як лічанін, да, правильно сказать, лічанін, вы могли себе уявіць яшчэ некалькі гадоў таму, што мясцовыя ўлады, мясцовае там грамадства, там мясцовыя спонсары саспеюць до того, каб поставить помнік Гедэміну ў Лідзе? Ну, нет, если раньше, то нет. Было ощущение, что может быть... Ну, то есть разговоров было очень много, и как бы и даже в музее, по-моему, местом стояло, я не помню, по-моему, Воробьева, скульптора, эскиз Гедэмина. Это и Лыщика было? Это, по-моему, или Воробьева диплом? Или Лыщика? Может быть, Лыщика, да. Я уже, честно говоря, точно не помню. И, ну, как бы они такие были, но на уровне, ну, когда-нибудь, может быть, и как-то вдруг в одночасье ситуация изменилась, но при этом, знаете, я бы сказал, вот в то, когда мы работали, городские власти, конечно, они были очень серьезно заинтересованы. То есть там не было вообще ни разу ощущения, что кто-то ставит там препятствует или что. Нет, все помогали, все работали, как знаете, как машина. То есть по-настоящему искали спонсоры, мы подключались с Ольгой, в какой-то мере тоже делали буклеты для того, чтобы это было, ну, можно было что-то подарить людям. И здесь как-то, ну, достаточно очень, причем нормально, плавно, потому что могло быть там, ну, раз заморозили, нету денег, нету еще чего-то, все отложилось, нет. Личане приезжали на каждый совет, ни разу не было там игнора, что, ой, мы не можем поехать, нет, они всегда были как штык. То есть, либо это был заместитель. Да. Трошки дадаць да гэта, то што для мяне, ну, тому што Сергей, ён часта бывае ў Лідзе, а для мяне, ну, то есть у меня там ёсць сябр, але так, не наведывала яе там кожны год. І вось мне ўражанне было настолькі, ну, дзіўнае, таму што калі ездзіш па пленэры па Беларусі, і ты чуеш такую некую стомленасць заходзіць з адміністрацыі, усе хацяць, ну, вось там вам у Мінску, чуеш вельмі часта, вам у Мінску добра, мы таксама хацелі б Мінск, а што мы тут сядзім? Ліда — гэта адваротная сітуацыя. Мы сутыкнуліся з людзьмі, которые сапраўды яны любяць свой горад, яны цэняць свой горад, яны хацяць найлепшага для свайго горада, і яны, вось такога ты не адчуваеш, што, ну, вось Мінску. Не, гэта свой гонар, свая годнасць. І гэта вельмі адметна для Ліды, таму што яна развіваецца. Гэта такое, ну, мне здаецца, незвычайнае месца. Калі такое пашырыцца на ўсю Беларусю, гэта адносіны да свайго месца,
гэта будзе вельмі файна. на мой погляд. Ну да, я думаю, что просто трэба яшчэ такія улады, якія былі б зацікаўленыя ў тым, каб з'яўляліся Там яны такія вельмі, помнікі гістарычным падзеям, такія выхадцы з гэтых гарадоў, якія б і маглі і нешта там дапамагчы. Ну і я ведаю, да прыкладу, мне расказваўшы некалькі год, можа нават ці болей таму Паша Белавуз, который сам таксама з Ліды, мы знаем што ён там таксама далучыўся да гэтай ідэі, ездзіў там на нейкія пасяджэнні, Так, там нешта так. там прабіваў, угаварываў. Миколай, вы падчас першай нашай часткі размовы сказалі пра тэндэнцыю з'яўлення такіх вот помнікаў гістарычным асобам у Беларусі. Яна што, сапраўды вот такая вот ужо тэндэнцыя? Вот? Ну, а чаму не? За апошні час цэлы шэраг помнікаў з'явіўся. Вунь Сапегу паставілі зусім нядаўна. Міндоўг павінен з'явіцца. Пра Глеба Мінскага ішла гаворка і гэтак далей, гэтак далей. Ну, Альгерд. Альгерд ёсць ужо. Таму Я вырод на Давіда Гарадзенскага. да, вось чалавек, які таксама рабіў Давыда Гарадзенскага. Таму на самай справе, можа быць, гэта не імгненна з'явіцца і праяўляецца, але ну, мне падаецца, што гэта ўжо можна назваць тэндэнцыяй. І гэта вельмі добра. Ну і тут зноў жа галоўнае, каб гэта было адначасова і густоўна з мастацкага пункту гледжання і каб гэта былі рэальныя гістарычныя вобразы, бо тут трэба вельмі хутка разумець, што гэтыя помнікі імгненна праз некалькі месяцаў яны і стануць пэўным такім масавым вобразам таго ж самага Гедэміна, бо ва ўмовах, калі няма арыгінальных выяваў, гэты Гедэмін, ну, я думаю, ўжо праз пару месяцаў толькі так і будзе ўяўляцца і з'явіцца ва ўсіх падручніках, ва ўсіх кнігах, ва ўсіх буклетах і гэтак далей. Які-небудзь там праз гадоў 50 там скульптар злепіць новы там вобраз, помнік Гедэміну, яму скажуць: ага, ну зляпіў сапраўднага там разам з Нечай, да, вобраз Гедэміна. Вот такі ён быў. Што ты тут вот нейкія скулы не такія зрабіў? Оля, я забываю фамилию этого итальянца, который создал серию гравюр Гвардзіні. Ведаеце, той вобраз, напрыклад, растражаваны, які мы бачым, вось якія гравюры, там нападаюцца там Альгерд, Гедэмін намаляваны, яны такія вельмі папулярны. Гэта ж таксама мастацкі вобраз. Там нічога рэальнага няма. Яны у даспехах 16 стагоддзя. Канешне, гэта таксама вобраз, гэта, у прынцыпе, тагачаснае ўяўленне пра гісторыю, стварэнне сваёй гісторыі. Вось. І манументальная скульптура на сённяшні дзень гэта таксама пэўнае стварэнне гістарычнага міфа, у харошым сэнсе гэтага слова, то бишь увасабленне нашага ўяўлення аб гісторыі. Ну і калі праз 50 год гэта будзе ўжо свой Гедэмін, праз 50 год гэта будзе станаўленне, ну, стаўленне да гэтага Гедэміна. Да ён праз некалькі месяцаў уже такім будзе. Як Анастасія Слуцкая ўспрымаецца менавіта так, як яна ёсць. Уже. Ну, натуральна. Вот, дарэчы, Миколай сказаў пра стварэнне такіх гістарычных міфаў. Я, дарэчы, вельмі за, і я ведаю прыклад вот Літва, якая вот дзякуючы гістарычным міфам узняла сваю нацыянальную самасвядомасць вельмі добра. А вот ўсё ж таки для вас, для скульптараў, гэта што было? Праца на стварэнне гістарычнай міфалогіі Беларусі, ці ўсё ж таки вот прага задаволіць сваю так творчы пачатак? И то, и то. Абсолютно, оно неразделимо. Во-первых, да, действительно хочется самовыразиться, но в то же время, ну, я бы хотел, чтобы в этой стране возникали какие-то действительно серьезные маркеры, которые бы обозначали вот эту культурную принадлежность. Они должны быть. Мы в любом случае должны заполнять пустоту, которая, на мой взгляд, все-таки существует, каких-то исторических персонажей, связанных ну, то есть с историей. Она должна заполняться. На этом работают историки, которые публикуют, издают книги, и в то же время художники. И это абсолютно нормально. То есть мы не становимся, мы начинаем иметь действительно серьезные корни. И возникает какая-то гордость. Но это мое мнение, Ольга, ну... Нет, я абсолютно солидарна в этом контексте, что як ставіцца. Для мяне, напэўна, гэта быў такі вызов, па-першае, потому что гэта, ну, гэта вялікая, дуже такая вялікая праца. Яна даволі тэхнічна складаная, тому што мы ведалі, які тэхнічныя моменты, вось гэты плашч нам прынясе, гэта здаецца, што ён такі стаіць, ну, там плашч і плашч, але тэхнічна гэта вельмі складана было зрабіць.
І на ўсіх гэтых этапах ты кожны раз прыходзілася нешта выдумляць, нешта думаць, як гэта тэхнічна зрабіць. У тым же, як гэта перавесці ў бронзу, і так далей. Як гэтых плаш падагнаць да пастамента, і таму тут сышлося ўсё. І мець дачыненне да такой нашай гісторыі таксама вельмі так, можна гэтаму нават ганарыцца. Ведаеце, вот у нас у студыі даволі часта былі такія спрэчкі з рознымі людзьмі, пачынаючы ад палітыкаў, палітолагаў і заканчваючы там беларусістамі на тэму таго, вот адбываецца ў Беларусі гэтая так званая мяккая беларусізацыя ці не адбываецца. Вот вас паслухаць, так яна не то што адбываецца, а такой поўнай упэўненай хадой ідзе. Вот... Но это наше субъективное видение. То есть я для себя, допустим, чувствую. Мне нравится это делать, ну, как скульптору. Я хочу. Мы делаем какие-то проекты там, совместные, допустим, с Игорем Гордиенком. У нас был проект «Выставка на одном поле ВР». Он был посвящен в то же время и на одном поле ВР график, и скульптор на одном поле ВР, историки и мастаки. То есть потому что они принимали непосредственное участие в консультациях и так далее. И, ну, вообще в целом люди. И это, ну, как бы для себя, да, я вижу, что я этим занимаюсь, Ольга этим занимается, Николай этим занимается. Мы как бы люди, мы единомышленники. У нас, я знаю, тоже огромное количество людей, которые тоже точно так же думают. И меня радует, что мы не одни. И мы в этом участвуем. Понятно, что если мы спросим, допустим, какого-нибудь, условно говоря, дядечку с базара или с, там, не знаю, продавца мяса, он скажет, я вообще не понимаю, о чем ты говоришь, возьми видишь, там, я, напевно, не згаджуся. кусочек. Я думаю, што звычайны чалавек таксама вельмі часта разумее вартасць і неабходнасць падобных рэчаў, асабліва якраз у мястэчках. Ну, як археолог па спецыяльнасці, я шмат езджу па мястэчках і вёсках. На самай справе няма чаго спрачацца пра мяккую беларусізацыю, мне падаецца. Яна адбываецца кожным канкрэтным чалавеку, і калі з'яўляюцца ў пэўным месцы крытычная маса гэтых людзей, мяккая беларусізацыя адбываецца абсалютна хутка, незаўважна і беспраблемна. Точно. Вот я чувствую, во мне происходит. Вот сяжу, я чуваю, як происходит. Давайте яшчэ один момант. Я ведаю, что вот зараз перад нами тут 3 чалавека, група, якая стварала помнік Гедэміну, але гэта не ўся група. Нет. Не. З намі можна... З намі працаваў, ну, я не ведаю, гэта вельмі такі, ну, невялікі, но але ж такі сур'ёзны беларускі архітэктар, які аднаўляў гасцініцу Еўропу і верхні горад. Шмат працаваў Сергей Юрьевич Багласаў. Ён з намі працаваў як архітэктар, і гэта было, вось, сапраўды ты адчуваеш, што такое праца з прафесійным чалавекам. На ўсе 100%. Ну, з нас... Ён таксама ўнёс шмат чаго гэты помнік на кшталт там маштабу высвятлення, якога павінна быць памеру, каб гэтая пляцоўка, каб Гедэмін і гарманічна там сядзеў. Чым больше, тым лепей, вялікі ж князь. Не, так не працуе, таму што манументальная скульптура заўсёды працуе ў сінтэзе з асяроддзем. Яна не можа быць адна. Бачыце, у нас па Мінску зараз для мяне просто такі архітэктурны бум, ідзеш, і у нас вось гэтыя архітэктурныя, ну, напэўна, як грыбы растуць. І ты глядзіш на гэты будынак, думаеш, ну, вось як сам па сабе будынак, ну, добра, але ў кантэксце не працуе. І таму манументальная скульптура, яна таксама працуе па гэтым законам. Галоўнае, на Кастрычніцкую плошчу не хадзіце, вот таким вот поглядам архітэктара не глядзець. Не, мне ўжо складана, я зразумела, што больш я там выходзіць не буду. Вось, і таму Сергей Юрьевич зрабіў для нас гэтую працу. Гэта было... Зняў усе з нас тэхнічныя спробы, потому што, ведаеце, той же самы пастамент, прабачце, я зноў да тэхнічных момантаў, ён падаецца вельмі простым. Але вось так вот зрабіць пастамент, які не роўныя углы, а заваленыя, гэта цэлая была сістэма. Нейкія там, як гэта, Мікола, называецца, калі памятаеш, такі піраміды, якімі ідуць такімі уступамі. Да, уступы фундамент. Так. Ну, гісторык же павінен ведаць, як называюцца. Контрфорсы хіба? Не, памятаеш, это захаранення, так как пирамиды были в некий этап в Египте. Ступени. Ну, приступка, ну это все на пирамида, да. Так, ось. І он так само быў. Это прыступкавая піраміда. Ось. І так само гэта тую всю працу зрабіў для нас Сергей Юрьевич. Мы вялікі дзякуй, нізкі паклон.
Я вярнуся да такого этапу спачатку стварэння, можа быць, ўсё ж такі, наколькі была вялікая канкурэнцыя сярод вашых конкурентов, выбачайся за тавтологию? Очень большая. У нас, когда объявили конкурс, да, порядка 30 проектов, ну, я помню, что такого ажиотажа, наверное, не было уже давно. То есть обычно бывает, ну, на конкурс, ну, хорошо, там подается 10, 8, 12 предложений. На Анастасию Слуцкую, когда я помню, что там, по-моему, около 12, 10 или 12 предложений. Тут вообще 30. Мы с Олей, когда приехали, и там, причем мы там были до конца. То есть у меня там живет бабушка, а бабушкин дом, он прямо перед этой площадью, где стоит Гадемин. То есть я на балкон, когда выхожу, вот я его вижу, вот сейчас. То есть меня почему еще очень дергало, думаю, вот я приезжать буду теперь к бабушке, если мы не выиграем, то там будет стоять чей-то Гадемин, и я буду все время стоять и так мучиться слегка. Ну или радоваться за коллегу, конечно же, сцепив зубы. Вот. И мы, понятно, что нам было где остановиться, причем бабушкин дом, ну, прямо вылезли из замка, туда все, и мы стояли до самого конца, мы ждали, нам было интересно посмотреть все проекты, мы такие делали вид, что мы что-то еще хотим посмотреть, мы забыли, заходили, о, смотри, Куприянов привез, а, вот смотри, еще кто-то привез, было весело, зима. Такім чынам, 7 верасня падчас святкавання Дня горада у Лідзе будзе урачыста адкрыты помнік вялікаму князю Гадэміну. Помнік, над якім працавалі вот мои госці сённяшнія у студыі. Сергей, вот вы так добра расказалі про тое, што так марылі даўно, каб гэты помнік быў, пачалі над ім працаваць, дзеля гэтага нават вот дзяўчыну падманулі, можна сказаць. Ўсё ж таки, можа быць, вы так вот зараз и надалей будете працаваць? Кто там еще? Да, я ее буду все время обманывать. Ну, я не гэта меў на увазе. Я думаю, что это работает отлично. Я знаю, есть, скорее всего, будут объявлять конкурс на Витовта. А где повинны установить Витовта? Ну, я думаю, я пока не буду раскрывать это. Вы ведаете, вот у моим родным Маладэчна, акрамя там помника Ленину, вот что-то вот как-то ничего и нема, может там вот ничего там... Есть, там же это, Морея там есть некая. Ну, молодечная Жбанова работа там, она напротив Ленина, как раз-таки, помнишь, вот это вот, там же фонтан, фонтан, и обнаженная девушка бежит с обнаженным парнем. Они как раз от Ленина убегают, по-моему, или наоборот к нему бегут. Чекайте, а Шталах? Вот, Шталах, есть же великолепная праца Левина. Да, Шталах. есть. Это, ну, такая, вельми крутая. Ну, хотелось бы вот какую-нибудь постать гістарычную. Вот кого там я ведаю, вы повинны ведать, кого там повинны поставить. Это надо у Николая Плавинского спросить, кого мы поставили задачу, я подумаю, на выбор. Да. Что, не готов вот так с лёту? Про Маладэчна не думал, слухай. Зразумела, дзякуй вялікі. Я думаю, што ўсе мы, як вот ездзілі на адкрыццё іншых таго ж самага Касцюшку помніку, зараз вот з'ездзім 7 верасня ў Ліду, паглядзім на адкрыццё помніка вялікаму князю Гадэміну, а потым будзем чакаць вось ад Сергея Аганова, Ольгі Нечаі, Мікалая Плавінскага. Вот ужо склалася такая команда новых прац, новых постацяў, новых сторонок у напісанні сучаснай беларускай міфалогіі гістарычнай. Дзякуй вялікі. З вами працаваў у студыі Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарада і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце Еўрарада. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радіорація 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euraradio.fm и euraradio.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.